Шклоўскі парк – адно з любімых месцаў адпачынку гараджан. З'яўляецца помнікам садова-паркавага мастацтва пейзажнага тыпу. Закладзены па ініцыятыве апошняга ўладара шклоўскага маёнтка Апалона Канстанціновича Крывашэна, быўшага міністра шляхоў зносін Расійскай імперыі. Спланаваны і створаны мясцовым садоўнікам, жыхаром вёскі Уланава Шклоўскага павета Стэфанам Маліноўскім, які раней на працягу 2 гадоў навучаўся садоўніцтву ў Варшаве. Будаўніцтва парку пачалося ў 1902 годзе у прадмесці Забрамным. Сядзіба фарміравалася каля Дняпра на месцы былога ляснога гаю. Яна ўключала ў сябе парк, вялікі сад, вытворчую і гаспадарчую зоны. Доўгімі алеямі парк злучаўся з садам і папяровай фабрыкай, утвараючы адзіны комплекс. Сапраўдным упрыгожаннем парку з'яўляўся аднапавярховы сядзібны дом Апалона Крывашэна, помнік драўлянага дойлідства з элементамі неакласіцызму. На жаль, да цяперашняга часу ён не захаваўся. Сядзібны дом раздзяляў парк на паўднёвую і паўночную часткі. Паўднёвая частка уяўляла сабой паркавы масіў з кальцавымі дарожкамі, абсаджанымі ліпамі і таполямі. Паўночную частку парка упрыгожваў бярозавы гай, які часткова захаваўся да нашых дзён. Паблізу ад сядзібы Крывашэна былі высаджаны кампазіцыі з кустоў бэзу, розных гатункаў, кветак і адценняў. У аранжарэях вырошчваліся экзатычныя расліны, якія завозіліся з розных еўрапейскіх краін і Турцыі. Каля гаспадарчай зоны была размешчана невялікая сажалка, якая захавалася да нашых дзён. Побач яе размяшчаліся парніковая гаспадарка са склепам для захоўвання гародніны і садавіны, агарод, збоку агарода сад. Асаблівасцю парка была вялікая колькасць алей. Дубовыя, каштанавыя, таполевыя, кляновыя, якія і вызначалі кампазіцыйную пабудову. Драўляныя групы і клумбы спалучаліся невялікімі палянамі. Першапачаткова плошча парку складала 25-30 гектараў, зараз каля 18. Парк параўнальна добра захаваўся. Выразна выяўлены асноўныя кампазіцыйныя элементы. Аснову насаджэнняў складаюць мясцовыя віды дрэў і кустоўя. У цэнтры парку адно з самых старых дрэў – 300гадовая таполя. Калісьці гэта таполя знаходзілася побач з сядзібным домам Апалона Крывашэна і лічылася месцам фіксацыі пад'язджаўшых карэт. А ў 18 стагоддзі сама імператрыца Кацярына II гуляла ў тагачасным лясным гаі і любавалася маладой разгалістай таполей. Адтуль і пайшла назва Кацярынінская таполя. Прагульваючыся далей па парку, вы абавязкова звернеце ўвагу на скульптуру магчыма невядомага вам гістарычнага дзеяча. Знаёмцеся, гэта граф Зорыч, адзін з фаварытаў імператрыцы Кацярыны II, якому яна падаравала ў 1778 годзе горад Шклоў. Менавіта пры генералу Сямёну Зорычу Шклоў дасягнуў найвышэйшага ў сваёй гісторыі росквіту як культурнага, так і эканамічнага. Для Шклова гэты час стаў сапраўднай эпохай Зорыча. Усмешлівы генерал
прадстаўлены ў парыку з касічкамі, у ботах-батфортах і ў расшытым парадным дваранскім камзоле сваёй эпохі. Аўтары помніка прадставілі Зорача ў руху ў той момант, калі ён пазірае на цэнтр горада. На п'едэстале тэкст Семёну Гавриловичу Зоричу ад благодарных шкловчан. Зараз на тэрыторыі парку размешчаны дзіцячыя сады, танцпляцоўка, эстрадная пляцоўка, атракцыёны, фізкультурна-аздараўленчы комплекс. Парк выкарыстоўваецца ў якасці гарадскога парку культуры і адпачынку. Займае важнае становішча ў планіровачнай структуры горада. З'яўляецца каштоўным помнікам садова-паркавага мастацтва пейзажнага тыпу і ўваходзіць у дзясятку лепшых паркаў Беларусі.